Аўтапрабег, прысвечаны 71-й гадавіне перамогі ў вялікай айчыннай вайне, прайшоў сёння праз Магілёў. Акцыя стартавала 5 красавіка адначасова ў 5 кропках былога Савецкага Саюза з Уладзівастока, Севастополя, Архангельска, беларускага Брэста і дагестанскага Дзербента. 5 мая ўсе калоны аб'яднаюцца ў расійскім Уладзіміры. У аўтапрабезе ўдзельнічаюць каля 100 чалавек. У Магілёве госці наведалі Падмікольі, затым на плошчы Славы прайшоў невялікі мітынг. І самы ўрачысты момант – разгортванне сцяга перамогі плошчаю 200 квадратных метраў. Магілёўская моладзь ахвотна прыняла ўдзел у акцыі. Наперадзе ў калоны аўтапрабегу Ворша, Віцебск, Смаленск аб'яднаюцца ўсе 5 промняў акцыі 5 мая ва Уладзіміры. І 9 мая сцяг перамогі будзе разгорнуты ў Маскве. 10 УАЗіка «Патріот», 5 «Фардов Транзіт» і 5 «Пабед». І йдём на Москву, на Поклонную гору. Там не по встрече судят и по наполняемости каких-то эффектов. По сути, что мы в Москву привезем наш труд.